звычайна асоба гэтага ваяра заставалася ў цені. Спачатку вялікага гетмана Януша Радзівіла, а потым і ягонага пераемніка Паўла Сапегі. Вечны палявы гетман, ён адыграў значную ролю ў віхуры вайны з Маскоўшчынай, але стаў ахвярай уласнай упартасці. Віцэн Гасеўскі цікавы, канешне, чалавек, адукаваны чалавек па-еўрапейску, вучыўся ў Італіі, ў Аўстрыі, меў трагічны лёс. Здольны военачальнік, які поўнасцю сябе не рэалізаваў. Цікавы характар, не ладзіў з начальствам, не сцяліўся перад начальствам, але быў шанаваны жаўнерамі. Гэта бывае з такімі людзьмі прамымі па характару, якія за справу змагаюцца. Я лічу, што яму проста не пашэнціла ў жыцці. Нашчадак шляхецкага роду Корвін-Гасеўскіх, што атрымаў пры нараджэнні імя Вінцэнт, быў выдатна адукаваным маладым чалавекам. Віленская езуіцкая акадэмія, потым Рым, Падуя і Вена. Па вяртанні на радзіму 26-гадовы Вінцэнт Гасеўскі атрымлівае пасаду стольніка вялікага літоўскага. Гэта значыць, загадвае сервіроўкай стала вялікага князя і падачай страваў. Аднак неспакойнае 17-е стагоддзе найперш вымагала абароны сваёй айчыны, і малады шляхціч не стаў выключэннем. Ён служыць у войску пад камандай Януша Радзівіла, калі той вядзе барацьбу з казакамі. Удзельнічае ў вядомай бітве пад Лоевым 31 ліпеня 1649 года, калі сілы Рэчы Паспалітай разбілі казацкае войска. У 1654 годзе Вінцэнт Гасеўскі атрымлівае булаву палявога гетмана літоўскага. Гэта быў тонка разлічаны крок Яна Казіміра. Паміж Гасеўскім і вялікім гетманам Янушам Радзівілам існавала ўзаемная непрыязнь, і такім чынам кароль імкнуўся абмежаваць уплыў Радзівіла ў войску. Вайсковая кар'ера Гасеўскага зазнавала і поспехі, і неўдачы. Фартуна адвярнулася ад яго тады, калі ён удзельнічаў у кампаніях з расійскімі захопнікамі ў 1654 і ў 1655 годах. А ў 1656 ён перамог пад просткамі шведаў, узмоцненых аддзеламі Радзівілаў. Бо нагадаю, што тады наша дзяржава адначасова мусіла весці вайну і са шведамі. І з новым гетманам вялікім літоўскім Павлам Янам Сапегам Вінцэнт Гасеўскі таксама не знаходзіць паразумення. Даўняя варожасць паміж магнацкімі родамі падмацаваная новымі канфліктамі. Цікава, а наколькі баяздольным будзе войска, калі ягоныя кіраўнікі зацятыя ворагі? Урэшце суперніцтва тое выйшла ўсё ж палявому гетману бокам. У восень 1658 года, не дачакаўшыся падыходу сілаў Сапегі, Вінцэнт Гасеўскі заатакаваў маскоўскае войска і быў ушчэнт разбіты. Сам жа патрапіў у палон. Болей трох гадоў правядзе Гасеўскі ў маскоўскай няволі, аднак утрымліваўся ён з пэўным камфортам, меў магчымасць займацца літаратурою, рабіць пераклады. У красавіку 1662 года Вінцэнт Гасеўскі быў абменены на 5 маскоўскіх ваяводаў і вярнуўся ў Рэч Паспалітую. Вайна з Маскоўшчынай працягвалася, а значыць, вопыт і мужнасць палявога гетмана яшчэ паслужыць на карысць айчыны. А ў той час войска Вялікага княства Літоўскага, утварыўшы канфедэрацыю, бунтавала. Чаму? Бо не атрымала грошай за службу ў час вайны з Масквой.
Ситуация была вельми складанай. Войско не подпарадковалася ни кралю, ни великому гетману. У таких умовах Вінцэнт Гасеўскіх, что карыстаўся великой повагой простых ваяроў, бачыўся человеком, что мог выправить ситуацию. Яму нават пропановали отшолить конфедератов. Однак полевы гетман зрабіў по-іншаму. Выступаючи посредником помеж войском и двором и обяцаючи жаўнерам хуткую выплату усіх даўгоў, Гасеўскі насамрэч тягнул час, каб тихо и без гвалтовных дзеянняў распустить конфедерацию. Калі усё стало відавочным, войско выбухнуло жаданнем помсты. Лістапада 1662 года палявы гетман быў арыштаваны атрадам канфедэратаў у сваім доме ў Вільні. 29 лістапада па дарозе да абозу войска каля мястэчка Волпа Вінцэнт Гасеўскі быў забіты раз'юшанымі жаўнерамі. Ён меў здольнасці, але не змог іх рэалізаваць, так склалася сітуацыя. В войне с московцами, этой основной войне его життя, шансов не было ни у кого. И этот человек, такая постать, якая по своих вартостях заслуговала на большее, але лёс, обставины историчные склались так, что не смог стать знакомитым, не смог себе наполнить, реализовать, и трагичная смерть, забитый властными жаунерами, яких спробовал нахилить, да, протягу войны, да протягу змагання за радзіму. Так скончыў свой шлях абаронца айчыны, мужны ваяр, што не раз граміў і шведаў, і маскоўцаў, і казакаў, што перажыў магнацкія інтрыгі і маскоўскі палон. Па іроніі лёсу, палявы гетман вялікага княства літоўскага скончыў жыццё не ў бітве са зброяй у руках, а быў асуджаны на смерць сваімі жаўнерамі. Бывае з такімі людзьмі, што пазней, можа, у наш час, напрыклад, знойдзецца пісьменнік, як калісьці Генрых Сінкевіч падняў кміціца невядомага аршанскага харунжага, зрабіў вядомым на ўсю Европу, асабліва ў Польшы. Так і гэты чалавек па сваіх вартасцях, па яркасці сваіх рысаў характару заслугоўвае, каб прыйшоў некі беларускі раманіст, напісаў таленавіты твор, і тады можам мець Гасеўскага як знакамітага гістарычнага персанажа.